Хвалите ж Бога за ихную дурноту. Давно могли бы они отправить вас на лоно святых родительков. Что ж, вооружайтесь. Спадзяюся, вы зробіце, як вам падкажа вашее сумленне і службовая павіннасць. На вуліцы было зусім цёмна. Гуд бою сцішыўся на ноч. З Карпавіча паздзіралі патранташ і чырвоныя перавязкі, паклалі на насілкі і панеслі ў бальніцу. Яны, як афіцэры, вялі перад і ішлі побач. Калі Абдзіраловіч зірнуў збоку на капітана, ён адразу выявіў тыя, быццам надта даўно былыя часы. Калі чарод ехаць на Каўказ не прыхадзіў яму, і тонкая, нібы джала вужакі, нуда незлавімым моментам датыкалася болем да сэрца, і на той момент пужала яго. Фізічна чуў сябе тады ўжо досыць добра, і нават іншы раз увечары ішоў слухаць музыку ці сядзеў у скверы, хадзіў сярод людзей, каб толькі даць абыякую разрыўку думкам сваім. Бурлячая рэвалюцыя коціцца вось міма, думаў тады. Але не адно гэта смуціла яго. Ён баяўся, што пакуль выправіць паперы ў канцылярыях сярод немагчымай маруды і куламесы рэвалюцыйнай пары, што ізноў пачнуць круціцца нервы, а пасля гэтага з'явіцца, можа, і тое ненавіднае у вобразе спакусніцы. А другі голас спрабаваў шаптаць тады яму, што не ўсё ж і адзінота, самота, кнігі і думкі, што трэба нейкага іншага, агульнага з людзьмі весялейшага бавення. І 3 дні бадзяўся прапаршчык па камітэтах, саюзах і пунктах, пакуль дастаў усе патрэбныя дакументы. І тым клопатам здушыў крыху вужачае джала. І ў астатні вечар, ідучы на бульвар па люднаму тратуару з гэтым гарэшкам, старым дзявочнікам і цынікам, афіцэрам яшчэ мірнага часу, чуў ад яго. Вы простое гэткі ціхоня святы, што не ачунялі, як мае быць пасля хваробы. Так казаў гарэшка па-конску рагочучы і дадаваў. А я, пане браце, люблю зірнуць у прыгожыя вочкі. Мне таксама люба бачыць прыгарство, адказаў Абдзіраловіч. Калі нам хочацца смакаваць хараству ў абробленым па-мастацку камені ці на палатне, дык чаму ж не палюбавацца на жывое, Богам створанае хараство? Дзіўны чалавек, даль Бог дзіўны вы чалавек, зарагатаў капітан, хоць і няўважна зусім слухаў, а можа і не чуў, што казаў прапаршчык. Дзіўны вы чалавек, ведаеце, сучасны манах ці хитрый мудрагель, притворака, который мае любасць у самаашуканстве. Разумеете вы, пане мой? А я, стары грахавод, люблю зірнуць у прыгожыя вочкі. Разумеете вы, прапар? Яшчэ раз паглядзеў Абдзіраловіч збоку на сівеючае каля вуха, на чырвонай спечанай скурачцы валасы капітана і здзівіўся ад успамінаў сваіх. І падзівіў спакою свайму. Падзівіў сабе, што не чуе сораму, што не развітаўся з Карпавічам, нават не паглядзеў, калі яго панеслі ў бок ад іхняй дарогі. Нерваў быццам не было. А капітан распытываўся ў яго, як жылося на Каўказе і як прапаршчык ачынуўся тут. Наш начальнік атрада, казаў ён, таксама толькі што з Каўказа і трапіў проста ў гэтую кашу. Ён гвардзеец, князь, гальшанскі. Можа, чулі калі? Баявы, ведаеце, працуе. У палон чырвоных не бярэць, а хто і перадасца яму не ўцешыцца. Да сценкі. Я, здаецца, сустракаўся з ім у вайсковага начальніка ў Пяцігорску. Але ён не рыхтаваўся выязджаць так скора. Ён, кажа, баяўся, што дарогі стануць. У яго тут справы ў штабу. Абдзіраловіч размаўляў ціхім, аслаблым голасам. Ён не мог супоўна ўцяміць частых перамен свайго палажэння. Прыгода з дзядком-бальшавіком,
Яго айканне стаяла яму ўваччу. «Пане капітане, я павінен вас пакінуць на нейкі час і залучыць тут в адну знаёмую сям'ю. Заўтра ўранні яўлюся», – папрасіўся ён. Гарэшка задумаўся і пацёр сваю рэдзенькую сівізну ля вуха. «А ну, можаце пайсці? Ды пільнуйцеся, галубок, сценкі і плота. Смеху будзе варта, калі згінеце за неасцярожнасць». «З-з-з!» Зняцейку зазвенела міма вуха. Людзі шурхнулі ва ўсе бакі і прыгнуліся. «Во, бачыце!» – крикнуў яму капітан удагон. «І чорт яго ведае, адкуль і хто, свой ці чужы!» Абдзіраловіч аддаў чэсць і трушком пабег за рог дома, спадзяваўся знайсці Васіля ці прабрацца на вакзал. «Так, свой ці чужы», – падумаў ён з нейкім сорамам ці каяннем. «Я не ведаю, хто мне свой і хто чужы. Я дзяржуся дзікога нейтралітэту. Я шукаю тых і гэтых і самога сябе. Няўжо панская кроў, которая цячэць у маіх жылах, мае тут нейкае значэнне? А ту, што за дурныя думкі? Гэтага не можа быць». І адна палова яго, которая разумела белых, маўчала, знямела. І другая палова яго, которая разумела чырвоных, вымагала, каб ён знайшоў князя і забіў яго, і каб ён дагнаў Гарэшку і даў яму выспятка пад грудзі, як той даў ляжачаму гаршку. Інстынктыўна, з агідаю матнуў ён рукою, которую пажмаў Гарэшка.